Яна ў гнаі капалася штодня, дурылася ў гародзе, часамі нават на лугу альбо на полі. Бываць прыходзілася ёй, але што ў небе ёсць над галавой, свіння не бачыла ніколі. Яна хоць чула нейкія гаворкі пра сонца, месяц і пра зоркі, ды гэта ўсё нічога ёй не гаварыла. З-пад лапушных сваіх вушэй яна і глянуць не магла вышэй свайго свінога рыла. Аж неяк раз свіння хацела ўлезці у моркву суседскую гарод. Узбілася дубка на плот пярэднімі нагамі ды грудзьмі. Неба ўбачыла, як мае быць, нарэшце. Дык вось кану хвалёнае людзьмі захрукала расчаравана. Ні лужыны, ні яміны, ні калдабана, ні воднай нават кучы гною. А выхваляюць жа прастор ды прыгажосць, аж проста разбірае злосць, што кормяць нас такой маною на шырыня раўніна гладзь. Ну дык і што ж, за што іх выхваляць? Якая мне карысць ад гэтай сіні, што неба роўнае, няма чаго дзівіцца. Каб там было чым пажывіцца, яго б даўно парылі свінні, а сонца ж вунь пра хараство яго нямала людзі языкамі клекуць, а тут і хараства ўсяго, што вочы толькі сляпі. Ну ось пабачыла, цяпер я з небам квіта. Няхай туды імкнуцца праз вякі энтузіясты дзівакі, а мне мілей маё карыта.